Уханаў Мікалай Александрович нарадзіўся ў 1901 годзе ў вёсцы Белгалава на Браншчыне. Працаваў ляснічым, па ўспамінам яго дачкі пра лясы ведаў усё, што, напэўна, і стала прычынай яго партызанскай дзейнасці падчас вайны. Когда началась Великая Отечественная война, он свою супругу и двоих маленьких детей Римму и Броню отправил в Саратовскую область, а сам пошел в Жирячевский военный комиссариат. Так как он хорошо знал леса, конечно же, он начал и партизанить. Я считаю, что 1943 год для него был особенным, потому что в этот год он получил свою самую важную награду. Ва ўзнагародным лісце напісана, што Уханаў удзельнічаў у разгроме паліцэйскіх гарнізонаў у варожым тылу ў вёсках Издзешычы, Акулічы, Слабада, Арлоўскай вобласці. Знішчаў таксама аўтатэхніку непрыяцеля. Асабіста удзельнічаў у падрыве чыгуначнага палатна. У баі каля станцыі Жудзілава быў паранены. Узімку 1943 года прызнаны адным з лепшых праваднікоў партызанскіх атрадаў у бранскіх лясах. За праяўленую мужнасць узнагароджаны ордэнам Чырвонага Стяга. Бабушка моей супруги, его дочь, рассказывала, что ему удалось в свое время вывести из окружения немцев без потерь партизанский отряд. И, скажем так, он даже был представлен в «Звезде героя», но по каким-то определенным причинам, с течения рока, самолет, который вез документы на Москву, был сбит, и это звание ему не дали. И после войны он не стал поднимать документы, восстанавливать это, и остался со своим самым важным для своей жизни орденом Красного Знамени. У пасляваенны час Мікалай Уханаў працаваў на разнастайных пасадах, аднаўляў гаспадарку краіны. Займаўся, у тым ліку, і аховай лясоў. Человек живет до тех пор, пока о нем помнят. Мы со своей семьей продолжаем память этому человеку, и я так считаю, что продлеваем ему жизнь. Буквально в прошлом году, когда готовился республиканский проект «Альбом памяти Беларусь помнит», мы фотографию и эту маленькую историю разместили в этом альбоме. І сёння, на думку нашчадкаў Мікалая Уханава, памяць пра свайго гераічнага продка і проста добрага чалавека даніна павагі за перамогу. Магчымасць прадліць яго жыццё ва ўспамінах тых, хто жыве зараз, пад мірным небам. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».